Владимир Зеленскі патлумачыў, чаму менавіта цяпер Украіна ўвяла санкцыі супраць Александра Лукашэнкі. Ён нагадаў, што Лукашенко дазваляе выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі як базу забеспячэння кампанентамі, абсталяваннем і тэхнікай для расійскай арміі. У нашай краіне ўсталяваныя рэтранслятары, якія працуюць на падтрыманне ударных расійскіх БПЛА. На дадатак у Беларусі размясцілі ракеты «Арэшнік», што нясе пагрозу ўсёй Еўропе. За сукупністю всього цього ми теж... Па сукупнасці ўсяго гэтага мы таксама мяняем палітыку і будзем адказваць адэкватна пагрозе. У Менску павінны гэта разумець. Ёсць гэты палітычны сігнал з санкцыямі. Я даручыў таксама уважліва вывучыць усе схемы Лукашэнкі і яго паплечнікаў. Мы будзем супрацьдзейнічаць больш адчувальна і будзем працаваць з нашымі партнёрамі ў рэгіёне і ўсёй Еўропе. А таксама з глобальнымі партнёрамі, каб яны цалкам усведамлялі, з чым маюць справу, калі гаворка вядзецца пра рэжым у Беларусі. Беларусь, краіну, людзей, народ нельга страчваць для Еўропы, але гэтую асобу, якая ставіць Беларусь на службу Расіі, дакладна варта страчваць.